Дорогі брати і сестри у Христі Пану, поважані слухачі Божого Слова. Сьогодні вустами пророка Ісаї ми чуємо слова, які у сучасному громадстві і у світі набирають свій колорит. Бо люди виставляють пріоритети залежно від їх світопогляду, від їх неких власних жаданнів, принципів, суб'єктивних таких рішень. І ми бачимо, що ось цей пріоритет, який люди виставляють, він вельми часто приводить ще до більшого голоду душі. Послухайте слова пророка. «Навошта вы отваживаете сребра за то, что не есть хлеба, а працу свою за то, чим нельга насытиться? Слухайте уважливо мене і споживайте добро, і нехай душа ваша натешиться туком». Об чим говорить пророк? Об тим, що потенціал матеріальний, який укладував народ Ізраїля у некі речі далекі від Божих справ, вони не давали їм справдного життя. Він каже, навошта ви відважуєте сребра на те, що справдним хлібом не з'являється? Це ілюзія. І з праці вашої ви не насичаєтеся. Тобто працюєте, живете, укладаєте, але ви голодні. Чому так? Маса людей у світі справді укладає свій потенціал чоловічий, так? Ось у речі, які не приносять їм щастя. Сатана сьогодні многих обманув, навіть віруючих, поставивши пріоритет на матеріальне. Комфорт, багаття, гроші, влада. Нам нельга ніколи, Божим дітям, забувати про те, що каже нам Писання. Не хлебом одним буде жити чоловік. Чоловік не може насититися тільки хлібом, не може. Бо як Ісус у приповісті каже, це не чинить чоловіком великим або малим, моральним чи неморальним. Їжа – це те, що виходить у желудок і виходить. І абсолютно не меню на столі гарантує некі якості у самому чоловіку. Хто він, чим він живе, який узровень його інтелігенції, душі його. Абсолютно, нет этого. Можна їсти, видаєте, присмаки виїдати, і за кожним разом мати виставлений стол багато, а можна бути, пробачте, свиньою. Можна вельми скромно їсти, а можна виживати на одну зарплату у всей семьи, а быть великими людьми. Не ежа чинить человека великим и малым. Человек – это не скот, пробачте, не живёла. Человек – образ Бога. Тому не желудок повинен вирашати, хто я, як я живу, чим керуюся, але дух. І ми повинні ось це розуміти. І пророк каже, слухайте уважливо мене. Господь укладывая это слово у пророка, споживайте добро, и душа ваша натешится. Супокой души, радость життя,
Это тады, калі чалавек жыве праўдай, калі жыве свабодай, калі жыве любоўю, калі жыве прабачэннем, калі жыве духоўнымі якасцямі. Як жа часта матэрыяльныя рэчы пажадлівасці абесчалавечваюць чалавека. Таму вельмі важна, каб мы это разумелі. Христос, адкрыем Евангелие Яна, у эўхарыстычнай мове, гэта 6 глава. Таксама это опіс пасля таго, як Езус размножыў хлеб, і потым ім кажа. Шукалі Езуса. Езус зрабіў цуд, размножыў хлеб. Сённяшняе Евангелие. Шукалі Езуса. А Езус кажа: «Сапраўды кажу вам, вы шукаеце мяне не таму, што вы бачылі знакі, таму, што вы ели хлеб і наеліся». Чалавечая якасць. Шукалі, бо наеліся. Заспакоілі голад, і было добра. Але Езус ідзе далей. Вы мяне не шукайце для того, што я вас хлебам накарміў рыбкай. Рупцеся не пра ежу, якая прападае, але пра ежу, якая прычыняецца да вечнага жыцця, якое дасць вам Сын Чалавечы, бо на ім паставіў пячатку Бог Отец. Паглядзіце, што робіцца з сусветам. Калі чалавек паставіць у прыярытэце, прабачце, тарэлку перад носам толькі і клапоціцца аб тым, каб меў што з'есці, выпіць, пагуляць. Слишком нізка для чалавека. Сапраўды, нават уявіце сабе, калі чалавека пасадзіць у клетку, забраць ад яго адносіны чалавечыя, забраць бацькам дзяцей і паставіць перад яго тварам цэлае карыта чорнай ікры. Ці ён насыціцца? Ці ён будзе шчаслівы? Чаму мы гэтага не разумеем? Таму што не маем Божай мудрасці, таму што няма ў нас Божага хлеба, не маем Езуса ў сэрцы. А якая навука Езуса? Ён паказвае прыярытэты, толькі ж свет іх не шануе, свет іх топча, знішчае. Езус кажа: «Шчаслівыя убогія духам, бо іх воюць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, хто плачуць, бо яны будуць суцешаны. Шчаслівыя пакорныя, бо яны завалодаюць зямлёй». Мае харошыя, будучае належыць не ганарліўцам. Неба не належыць ганарліўцам, не людзям міра сего, а людзям пакорным. Шчаслівыя тыя, хто прагнуць і смагнуць справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны атрымаюць міласэрнасць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць. Ніхто брудным сумленнем, бруднымі крывавымі рукамі Бога не ўбачыць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны назавуцца сынамі Божымі. Шчаслівыя, хто пераслед церпяць для справядлівасці, бо іх ёсць валадарства Божа. Шчаслівыя вы, калі дзеля мяне вас будуць зневажаць і пераследаваць і ўсяляка благое гаварыць на вас. Радуйцеся і весяліцеся, бо ваша ўзнагарода ў нябесах. Вы паслухайце, што кажа святы Павел у другім чытанні сёння, пасланні да рымлянам. Разумееце, чалавек, который мае ў сабе Духа Божага, натхнёны Святым Духом, кажа: «Што адлучыць нас ад любові Христовай? Няшчасце, прыгнёт, пераслед ці голад, галеча ці небяспека, ці, можа, меч? Над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз таго, хто нас полюбіў. Бо я перакананы, кажа Павел, слышите, перакананы апостол, што ні смерць, ні жыццё,
ни анёлы, ни улады, ни цяперашняе, ни будучае, ни сілы, ни вышыня, ни глыбіня, ни іншае стварэнне не можа адлучыць нас ад любові Божай, якая ў нас ёсць у Езусе Христе нашым Пану. Вы разумееце, дзе шчасце чалавека? У яго сумленні, у яго свабодзе, у яго любові. И не надо человеку миллиардов, и не надо человеку рай на земле, его никогда не будет. Человеку потребна простота, любовь, взаимоотносины и свобода. Мышление, свобода выбора, свобода совести, свобода слова. Человек, он человек. Але калі мы будем насычаць толькі свае желудкі, не будем насычаць свое сердце и разум словом Бога, ну то тады мы обесчеловечуемся. Тому Езус каже сьогоднішнє Євангелії: вы дайте им есть. Вы дайте им есть. Вы дайте им Слово, которого нас лишали многие годы у советский период. Людей лишали Слова Бога, и люди по сегодняшний день Словом Божьим не кормятся. И эта вся информация, которая на нас со всех сторон, да, мы проворачиваем массу информации, нас кормит чем? Мир нас кормит не жизнью, а смертью. У новинах только про смерть, у новинах про злости, про все, но не про любовь, не про солидарность, не про взаимоотносины. Не давайте, мои дорогие, обесчеловечить вас. Вы, дети Божии, не дозвольте никакой лжи, которая от духа этого мира проникает в сердце верующих людей. Умейте распознавать, что есть добро и что есть зло, что есть правда, что есть ложь. Этому нас учит сегодняшнее Слово Божие. Аминь.